Пра што прагаварыўся Лукашенко, чаго ён баіцца і каму раіць супакоіцца, а таксама як дураць беларускіх пенсіянераў і якія страшныя лічбы хавалі чыноўнікі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко працягвае свае перадвыбарчыя гастролі і сёння ён прыехаў на завод МАЗ. Там ён спачатку прачытаў лекцыю чыноўнікам і начальству, пасля яму правялі экскурсію па цэхах, а затым адбыўся выступ перад рабочымі. Прычым ён зноў пачаў намякаць, што гэта яго апошнія 5 гадоў ва ўладзе. Я же вот сейчас все время говорю о смене поколений. Вот следующая у нас с вами пятилетка, наших детей поднять, чтобы они уже страну взяли в руки и понесли. Ты не маха, тебе еще рано. Ты еще будешь в авангарде идти. Главное, чтобы уходящее поколение не испортило жизнь будущему. Важны момант адбыўся падчас сустрэчы Лукашэнкі з рабочымі. Там паднялі тэму блакіроўкі Ютуба ў Беларусі, прычым, каб гэта выглядала патрабаваннем народа, у вусны нейкай жанчыны з МАЗа уклалі вось такую просьбу. Вот в последнее время, когда разную информацию в интернете смотришь, видеоролики, вместо рекламы всплывают различные вбросы и провокации от наших беглых, особенно на Ютубе. Скажите, пожалуйста, может быть, это можно как-то пресечь, и есть ли альтернатива иностранным видеосервисам? Лукашенко тут жа заявіў, што жарты скончыліся і з радасцю паабяцаў, што можа спыніць усё, што заўгодна, а таксама падобна прагаварыўся пра лічбу, якую сам сабе намалюе на гэтых выбарах. Мы больше шутить со своим государством, а я с вами не намерен. Потому что это может привести к тяжелым потрясениям. Ну кто у нас в Беларуси в этом не убедился после 2020 года? Вот я говорил тогда, не торопитесь. Пройдет время, оно расставит все на свои места. Буквально 4 года все стало на свои места. И 90 с лишним процентов поняли, что мы могли бы получить. Праўда, цалкам закрываць інтэрнэт ці блакіраваць YouTube Лукашенко ўсё ж не гатовы, прынамсі, пакуль. А закрыть рот можем. Но только всегда надо задавать вопрос. Мы с вами опытные люди. А надо ли сегодня? И зачем это? Пока не надо. Затым ён загаварыў пра выбары і кандыдатаў. Спачатку ён пахваліў камуніста Сыранкова за тое, што да таго Сыранкоў пахваліў Лукашенку. И когда случайно, по-моему, в 7 часов я включаю телевизор или в 6. Кандидаты. Ну, я выдержал 1,5 человека, честно скажу. Мне понравился, не знаю, раньше говорит Сыранков. Ну, нормально, он говорит, вы знаете, мы не против, мы за, мы вместе. И мы будем желать победы действующему президенту, потому что то, что он делает, это не расходится с нашей программой. Честно и откровенно человек от коммунистов это сказал. А пасля сам Лукашенко адзначыў, што іншыя кандыдаты нават не імітуюць перадвыбарчую актыўнасць. Ну, некоторые, половину которых послушал, тот говорит, вот народ мне задает. С каким народом он встречался? А он ни с кем не встречался. У тым жа выступе Лукашенко загаварыў пра Трампа і выбары ў ЗША, і тут ужо пачалася камедыя. Спачатку было агучанае вялікае здзіўленне амерыканскай сістэмай. Сегодня один президент творит указы, а второй отменяет. Это что, нормально? Это характеризует страну. Не только его самого, но страну. У вас серьезная нестабильность. У вас нет главной преемственности. І тут вельмі заўважна, як Лукашенко хвалюе тэма перадачы ўлады і ўласнай старасці. Спачатку ён фактычна агучыў сваё палітычнае завяшчанне. Ваш генеральный директор уж тоже не вечный, как и я, и другие. Поэтому нам кому-то, Валера, надо будет передать это богатство. Но мы должны после себя привести нормальных, крепких людей, чтобы эта политика, которая вами поддерживается, продолжалась. Акрамя таго, ён паведаміў, што глядзеў інаўгурацыю Трампа ў прамым эфіры, і там яго абурыла стаўленне новага прэзідэнта да свайго папярэдніка. Меня захлестнули эти эмоции, я уже его не слушал, когда он начал поносить этого Байдена, Камалу Харрис и прочее. Я уже сделал вывод, что это неправильно, так нельзя. Нельзя обижать, оскорблять тех, кто был до тебя. Ну, были. Плохо делали, исправляете ошибки, народ увидит, скажет спасибо. В этом суть нашей работы президентской.
І вось гэта на самай справе вельмі паказальны момант, бо нягледзячы на тое, што праз тыдзень Лукашенко намалюе сабе разгромную перамогу на выбарах, ён думае зусім пра іншае, а канкрэтна пра свой канец. І нават у амерыканскай сітуацыі ён ставіць сябе не на месца трыумфальнага пераможцы Трампа, а на месца сыходзячага з пасады старога Байдена. Ну а затым жа Лукашенко ўвогуле даў новаму амерыканскаму прэзідэнту параду. Просто паслухайце до конца вось гэты кавалак. Преемственность должна быть, а не то, что я пришел, герой такой, все поломаю, покрошу. Выйдет где-нибудь на публику, застрелят. Там же, вы видите, дураков много, и Дональд прав. Господь его спас. Если он есть, то он его спас. Для чего? Для того, чтобы дурью занимался, что-то отменял и творил чудеса в мире. Он любит эпатажность эту. Любит это как-то помахать, показаться там. Ну хватит уже, 80 лет, сколько можно. Яшчэ адзін ахоўнік Лукашэнкі раптам стаў банкірам. Падрабязнасці гісторыі расказалі журналісты праекта «Бюро». Па іх інфармацыі, Сергей Чэпікаў працаваў у службе бяспекі Александра Лукашэнкі як мінімум з 2005 па 2021 год. Чым ён займаўся пасля, дакладна невядома, але ж цяпер Чэпікаў атрымаў пасаду выканаўчага дырэктара ў Белгазпрамбанку. Адметна, што публічна пра гэта нідзе не паведамлялася. На сайце Белгазпрамбанка таксама няма ніякіх згадак пра новага кіраўніка. Але ж інфармацыю пра сваю банкаўскую кар'еру пацвердзіў журналістам сам Чэпікаў. На пытанне, чаму менавіта ён атрымаў дырэктарскую пасаду, Чэпікаў адказаў, цытата: «Ну, напэўна, таму што варты». Цікава таксама, што гэта ўжо не першае прызначэнне былых ахоўнікаў Лукашэнкі на кіруючыя пасады ў банках. Раней «Зеркало» расказвала пра галавакружную кар'еру галоўнага ахоўніка Лукашэнкі Аляксея Ляшкевіча. Яго неаднаразова бачылі побач з Лукашэнкам, у тым ліку падчас міжнародных паездак. Але ж год таму Ляшкевіч заняў пасаду выканаўчага дырэктара ў Беларусбанку, прычым па словах крыніцы «Зеркала», гэтая пасада была створана спецыяльна пад яго. Да таго ж выканаўчага дырэктара, які займаецца пытаннямі бяспекі, у структуры праўлення банка не было. Кіберпартызаны апублікавалі удакладненыя звесткі пра смяротнасць ад каранавіруса ў Беларусі, і гэтыя лічбы проста шакуюць. Тут трэба ведаць, што афіцыйную статыстыку па нараджальнасці і смяротнасці ўлады засакрэцілі яшчэ з мая 2020 года. З таго часу даныя не публікуюцца, але кіберпартызаны атрымалі базы па ўсіх беларусах, якія памерлі да 2024 года. У гэтых базах указаныя і афіцыйныя прычыны смерці. Праз гэта магчыма ўбачыць рэзкі рост смерцяў, які пачаўся падчас ковіду, і падлічыць колькасць загінулых. Логіка падлікаў наступная. Па даных Белстата, якія тады яшчэ публікавалі, з 14 па 20 год у Беларусі паміралі прыкладна 10 тысяч чалавек у месяц, ці 120 тысяч у год. Але ў гады, калі лютаваў ковід, гэтая лічба значна вырасла. У 2020 годзе памерла не 120 тысяч беларусаў, а амаль 150. У 2021 ажно 180 тысяч, а ў 2022 памерлі 130 тысяч чалавек. І толькі ў 2023, калі вірус быў ужо не такім небяспечным, гэты паказчык вярнуўся да звыклых 120 тысяч. Тут адзначым, што абсалютна катастрафічным быў 2021 год, калі рэжым Александра Лукашэнкі ўжо разграміў народ і больш не баяўся пратэстаў. Гэта супала і з момантам, калі вакцынацыя яшчэ не ахапіла ўсяго насельніцтва. Вынікі аказаліся жудаснымі і смяротнасць імгненна вырасла. Самымі дрэннымі былі кастрычнік 22 тысячы і лістапад 20 тысяч смерцяў. У гэтыя месяцы памірала на 10-12 тысяч людзей больш, чым звычайна, то бок у 2 разы больш за норму. Агулам жа за час кароны ў Беларусі памерла на 90 тысяч чалавек больш, чым звычайна. Для нашай краіны гэта вельмі страшная лічба, роўная таму, калі б раптам знік вялікі раённы горад тыпу Ліды, Мазыра ці Оршы. І яшчэ адзін важны момант. Паводле звестак Мінздароўя, за ўвесь перыяд распаўсюджвання інфекцыі памерлі 7118 пацыентаў з выяўленым COVID-19. Тут маецца на ўвазе перыяд ад сакавіка 20 па ліпень 22 года. Пасля новыя даныя не публікаваліся. Аднак кіберпартызаны знайшлі, што ковід як прычына смерці пастаўлены амаль у 23 тысячах выпадкаў, што ў 3 разы больш за афіцыйныя даныя. Гэта, у сваю чаргу, азначае, што, нягледзячы на ціск уладаў, многія дактары на месцах сумлі
дамоўлення фіксавалі рэальную прычыну смяротнасці. Аднак адміністрацыя Лукашэнкі затым свядома фальсіфікавала звесткі, якія агучваліся публічна. Адміністрацыяй кіраваў тады былы КДБшнік Ігор Сергіенка, які цяпер узначальвае палату прадстаўнікоў. Па іроніі лёсу, Сергіенка ў той час і сам перахварэў на карону, прычым вельмі цяжка. Хадзілі чуткі, што ён нейкі час нават праляжаў на апараце штучнай вентыляцыі лёгкіх, але пасля быў вымушаны сядзець на лукашэнкаўскіх нарадах без маскі. Новая прыдумка беларускіх уладаў. Ад сёння ў Беларусі пачынаецца датэрміновае галасаванне на прэзідэнцкіх выбарах. І каб завабіць на ўчасткі тых, каго не могуць прымусова загнаць, прыдумалі вось такую схему. Цяпер на выбарчых участках у малых населеных пунктах будуць прадаваць побытавую тэхніку з вялікімі зніжкамі. Пра такую акцыю ўжо абвесцілі па магілёўскім рэгіянальным тэлебачанні. Маўляў, прыходзьце і зможаце купіць тэлевізар, сціралку ці лядоўню па спецыяльных заніжаных коштах. І логіка тут зразумелая. Калі чалавек прыедзе за новым целікам, то хутчэй за ўсё адзначыцца і ў спісе выбарцаў. А гэта для фальсіфікатараў якраз і галоўнае, бо за каго прагаласуе беларус, ім не важна. Сумленна падлічваць галасы ўсё роўна ніхто не будзе. Як дураць беларускіх пенсіянераў? Цяпер з'явілася новая складаная схема. Старым тэлефануюць з энергасетак альбо вадаканала і расказваюць пра неабходнасць памяняць лічыльнікі, і падчас гэтага пытаюцца яго пашпартныя і іншыя даныя. Затым пачынаецца другі акт. Пажылому чалавеку праз Вайбер ці Тэлеграм тэлефануе ўжо супрацоўнік КДБ. Ён удакладняе даныя і расказвае, што яны трапілі ў рукі злачынцаў і палохае суразмоўцу вобшукам і канфіскацыяй грошай. Далей, у трэцяй серыі далучаецца банкаўскі работнік. Ён ужо расказвае разгубленаму пенсіянеру, як можна выратаваць накопленыя за жыццё фінансы. Прычым на няшчасную ахвяру ціснуць, не даюць ёй часу падумаць і пастаянна падганяюць. Маўляў, няма часу на развагі і трэба як мага хутчэй ратаваць сітуацыю. Само сабою, і прадстаўнік энергасетак, і КДБшнік, і банкір — гэта махляры, якія дзейнічаюць разам. У выніку збянтэжаны чалавек пералічвае ўсё, куды яму скажуць, пасля чаго знікаюць і яго суразмоўцы, і грошы. Цяпер па такой схеме абдурылі 65-гадовага мужчыну з Гродна. Ён пералічыў махлярам 40 000 беларускіх рублёў, а пасля тыя яшчэ і паздзекаваліся на развітанне. Пенсіянеру параілі прыехаць у мясцовы следчы камітэт. Маўляў, там вас чакае супрацоўнік, які падкажа, як пасля забраць грошы. Толькі калі мужчына прыехаў і даведаўся, што такога следчага не існуе, то зразумеў, што стаў ахвярай ашуканцаў. Рэдкая аперацыя прайшла ў Гродні. Там ва універсітэцкай клініцы правялі майстар-клас для медыкаў, часткай якога сталі дзве аперацыі па памяншэнні страўніка. Першы пацыент — гэта мужчына з вагой 180 кілаграмаў. Ён пакутаваў ад атлусцення, якое нават прывяло да апноэ. Гэта калі чалавек на нейкі час перастае дыхаць у сне. Пацыент нумар 2 — гэта жанчына, якая важыла 120 кілаграмаў. У абодвух выпадках паменшыць страўнік рэкамендаваў кансіліум дактароў, бо іншыя метады зніжэння вагі апынуліся для гэтых пацыентаў неэфектыўнымі. Першая аперацыя жанчыны прайшла паспяхова, а вось мужчына нават трапіў на нейкі час у рэанімацыю. Прычынай сталі якраз тыя праблемы з дыханнем, але ж у выніку ўсё скончылася добра. Цяпер пацыенты ўжо знаходзяцца дома, але пад назіраннем спецыялістаў. Генеральная прокуратура зноў б'е трывогу. Цяпер генпракурор Беларусі Андрэй Швед вырашыў на ўсякі выпадак папалохаць беларусаў перад выбарамі. Пакуль Лукашенко ўсімі магчымымі спосабамі намякае Еўропе і ЗША на магчымасць дамаўляцца, Швед вінаваціць Захад у спробах сарваць выбары. На думку генпракурора, за мяжой рыхтуюць тэрарыстаў, плануюць дэстабілізацыю абстаноўкі і гэтак далей. Карацей, старая песня, якую усе чулі ўжо сотні разоў за апошнія гады. Праўда, тут жа Швед запэўніў, што ў Захада нічога не атрымаецца, ну і чаго тады было нагнятаць. Добрыя навіны. На лячэнне хлопчыка з Магілёва сабралі 3 мільёны даляраў. Гэта самы вялікі збор у гісторыі Беларусі. У 5гадовага Артёма Пад'ялоўскага смяротнае генетычнае захворванне – міапатыя Дюшэна. Звычайна пацыентаў з гэтай хваробай чакае трагічны фінал – атрафія ўсіх цягліц і павольнае згасанне. Але нядаўна ў маленькіх пацыентаў і іх бацькоў з'явілася надзея. Гэта прэпарат Элеведыс. Укол гэтага прэпарата прызнаны самым дарагім у свеце.
Кошт адной ін'екцыі складае 2 мільёны 900 тысяч даляраў. Гэты укол трэба зрабіць да таго, пакуль хлопчыку не споўніцца 5 гадоў і 11 месяцаў. У выніку бацькі Артёма папрасілі дапамогі і людзі адгукнуліся. Патрэбную суму сабралі цалкам менш, чым за 9 месяцаў. Цяпер сям'ю Пад'ялоўскіх чакае паездка ў Дубай, бо менавіта там робіцца абследаванне, укол і рэабілітацыя пасля яго. Бізнесмена з Эстоніі арыштавалі ў Беларусі за палітыку. Мужчыну завуць Алан Роя, яму 44 гады. Вядома, што ён родам з эстонскага горада Тарту. Алан жанаты на беларусцы, і апошнія гады яны жылі ў Англіі. Роя працаваў у розных бізнесах і звычайна адказваў там за продажы. У кастрычніку 20-го года Алан Роя і два беларусы, баскетбольны суддзя Александр Сырыца, які доўгі час жыве ў Аўстраліі, і беларус Олег Стэфанович стварылі фонд сяброў Беларусі, які дапамагаў нашым суайчыннікам, якія пацярпелі ад рэпрэсій. Праўда, працаваў ён нядоўга. Дзейнасць фонда цалкам спынілі напрыканцы 21-го года, а ў 22-м і ўвогуле закрылі юрасобу. Але гэта не перашкодзіла сілавікам прызнаць яго экстрэмісцкім фарміраваннем і арыштаваць датычных. Каля года таму лукашэнкаўцы затрымалі і беларуса Сырыцу і эстонца Алана Рою. Цяпер абодвум пагражае ад 3 до 7 гадоў у беларускай калоніі. Лёс трэцяга заснавальніка фонду Олега Стэфановича пакуль невядомы. Надвор'е ў гэтым студзені зводзіць з толку і блытае беларускую прыроду. Напрыклад, у Браславе заўважылі бусла. Замест таго, каб ляцець у цёплы вырай, ён прыглядзеў сабе гняздо на слупе. У Светлагорску жук увогуле вырашыў, што ўжо май, а ў Белавежскай пушчы пасярод зімы знайшлі лісічкі. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.